Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Кася, Лесик, у вас было такое, каб у один момент у вас стало на 14 сяброў больш? О, я про такі момент могу толькі марыць. І я таксама. А у мяне такое было. Ніколь, подзяліся з намі, як і калі гэта адбылося? Памятаеце, як мы аб'яўлялі конкурс малюнкаў? Так, мы прасілі гледачоў даслаць нам любімых герояў мультфільмаў. Мы нават не думалі, што сярод аматараў добраранка столькі цудоўных мастакоў. Малюнкаў мы атрымалі многа. Прычым усе яны былі такімі прыгожымі, што выбраць аднаго пераможцу мы ніяк не маглі. Таму і вымушаны былі аб'явіць, што перамаглі ў конкурсе усе, хто даслаў нам свае малюнкі. Свае карціны нам дасылалі юныя мастакі з усіх куткоў Беларусі. А вось з горада Мазыра мы атрымалі самую вялікую колькасць работ. Таму што прыняць удзел вырашылі дзеткі, якія займаюцца ў мастацкім гуртку. І мне захацелася з гэтымі дзяўчынкамі і хлопчыкамі пазнаёміцца. Таму я сама адвезла ім падарункі ад нашай праграмы. Можаце паглядзець, як гэта было. Так, ой, ну? Ух ты! Сустрэча! І такія мастакі сімпатычныя! Я ўручыла ім падарункі, а дзеці паабяцалі ў наступны раз прыняць удзел у нашых конкурсах. Значыць, самы час аб'явіць новы конкурс. Зараз канікулы, а гэта самы час, каб добры пры гэтым карысна адпачнуць. І я аб'яўляю новы конкурс. Дзяўчынкі і хлопчыкі, раскажыце, калі ласка, пра цікавыя мясціны, якія вы наведалі падчас летніх канікул. Чакаем вашых расказаў, малюнкаў, фота ці відэа. Усе запомнілі? Дасылайце нам расказы пра мясціны, якія вы наведалі падчас летніх канікул. А зараз будьце уважлівы, таму што мы нагадваем адрас праграмы. 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай. Добраранак ТВ, @gmail.com. Вашымі цікавымі гісторыямі мы абавязкова падзелімся з усімі гледачамі Добраранка. Аўтары самых захапляльных лістоў будуць адзначаны невялікімі падарункамі. Новы конкурс аб'явілі, адрас праграмы нагадалі. Цяпер можна і запрасіць усіх на ранішні мультфільм. Ніколь, а ты ведаеш, якую птушку называюць пярнатай кошкай? Птушку кошкай? Не чула пра такую. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы? У нас атрымалася вас зацікавіць. Мы з Касей гатовыя пазнаёміць усіх з гэтай кошачкай. Пярнатай кошкай называюць вось гэтую птушку. Яе імя барадатая няясыць. Барадатай яе называюць з-за афарбоўкі. Цёмныя пёры пад дзюбкай выглядаюць быццам сапраўдная барада. Вочы паварочваць яна не можа. Таму, каб паглядзець па баках, няясыці патрабуецца павярнуць галаву. А шыю яна можа павярнуць ажно на 270 градусаў. Для тых, хто яшчэ не вывучаў градусы па матэматыцы, скажу, што птушка ўмее зрабіць шыю амаль што поўны круг. Чаму птушка называецца барадатай, зразумела.
А вот чаму пернатай кошкой, хочаце ведаць? Таму што яна палюе на мышэй палёвак, быццам кошка. Да таго ж умее як кошка затаіцца і доўга-доўга сачыць за сваёй здабычай. А потым імгненна і без адзінага гуку ляцець за сваёй здабычай. Барадатыя няясычы вельмі клапатлівыя бацькі. 30 дзён птушаняты знаходзяцца ў гняздзе пад пільным даглядам сваіх мамы і таты. Паступова пухнатыя птушаняты вучацца перабірацца з галіны на галіну, а потым ужо адважваюцца самастойна лятаць. Але калі ў іх атрымліваецца палёт, яны пачынаюць трэніравацца зноў і зноў. Але гэта не значыць, што з гэтага моманту дзеці становяцца самастойнымі. Яшчэ доўгі час падрослыя птушаняты будуць пад аховай бацькоў. Так што лепш не набліжацца да птушанят, таму што побач заўсёды знаходзяцца дарослыя птушкі, якія могуць і ўчапіцца дзюбай ды кіпцюрамі ў дапытлівага падарожніка па лесе. Барадатая няясыть – адна з самых буйных па памеры з прадстаўнікоў сямейства савіных. У Беларусі, як і ва многіх іншых краінах, гэтая птушка знаходзіцца пад аховай і ўнесена ў чырвоную кнігу. Зараз у Беларусі жыве не больш за 100 пар барадатай няясыці. Так што вялікая ўдача сустрэць такую прыгажуню ў лесе. Дзякуй за цікавае знаёмства. А яшчэ я заўважыла, што ў гэтай птушкі ёсць адна асаблівасць. Гэта якая? Магічна. Ад яе проста немагчыма адарваць позірк. О, ёсць такое! І сама няясыць пра гэта ведае. Умее пазіраваць фотографам. Але я прапаную пераключыць сваю ўвагу на іншае. І здагадваюся, на што. На мультфільм. Давайте глядзець. Сябры, вам хочацца, каб у ваш гонар назвалі якую-небудзь расліну? Ну, калі гэта кветка будзе вельмі прыгожай, тады чаму б не назваць? О, а ты, Лесік, хацеў бы, каб вялікае дрэва называлася лесікавы? Ну, я даволі сціплы. Не абавязкова называць нейкую расліну лесікавай, але ў гонар зайчыкаў ужо названа дастаткова раслін. Ой, няўжо? Я ведаю толькі заячую капусту. Гэта трава, якая многа расце ў нашых лясах. А, так называюць кісліцу. Адкрыю сакрэт. Лясныя зайчыкі могуць паласавацца гэтай травой, але называць яе любімай стравай даўгавушыкаў нельга. Але нашым даўгавухім суродзічам больш даспадобы канюшына, дзьмухавец ці грэчка. А чаму расліне далі назву заячая капуста? Просто яна звычайна расце там, дзе любяць гуляць зайчыкі. А вы ведаеце, што ёсць яшчэ і расліны, якія носяць назву зайцагуб і зайцахвоснік? Ой, ніколі не чула пра такія. Няўжо расліна можа быць падобная да майго пухнатенькага хвосціка? Яшчэ як можа. Самі глядзіце і шукайце падабенства. Ой, сапраўды, выглядае быццам хвосцікі зайчанятак. Такая расліна упрыгожвае многія кветнікі. Цяпер будзеце ведаць, што назву ёй далі ў гонар нашых з Касей хвосцікаў. Лесік, а ты казаў, што існуе і расліна зайцагуб? Што за яна? Мы з Ніколь маглі яе бачыць? На жаль, у нас зайцагуб не расце, таму што расліне патрэбны больш цёплы і сухі клімат. А вось у сярэдняй Азіі гэта даволі распаўсюджаная расліна. Ой, прыгожая! І лісточкі быццам хтосьці фігурнымі нажніцамі спецыяльна выразаў. Кася, павярніся, калі ласка. Так, Сябры, паглядзіце, ёсць штосьці агульнае ў расліны і нашай Касе. Правільна, ёсць. Быццам нябачны мастак пісаў партрэт з нашай Касі. Хачу дадаць, што зайцагуб з'яўляецца лекавай раслінай, якая дапамагае спраўляцца з рознымі захворваннямі. О, а я, між іншым, таксама лекавая. Што яшчэ прыдумала Кася? І нічога я не прыдумала. Усё чыстая праўда. Я дапамагаю дзеткам ствараць цудоўны настрой кожную раніцу. Ты забылася сказаць, што разам з намі.
Кася. Відомо! Ми ствараємо цудовний настрой кожну раніцю. А зараз саме час поглядіти цікавий мультфільм для доброго настрою. Глядім, сябри. А зараз надійшов час розвітуватися. Цудовного усім дня! І нових відкриттів. І давайте домовимося про нашу наступну зустрічу. Усе пам'ятають, коли вона відбудеться. Ми зустрікаємося з понеділка по п'ятницю зранку. У нашим доброранку! Не проспите!